Яначка, не ведаю, што і думаць. Ой-ой-ой. Добры вечар усім. Прывітанне! Вы бусліка нашага не бачылі? Мы яго зачакаліся. Ага, не разумею, дзе ён можа быць? На вуліцы і цёмна, і холадна. Пабягу яго шукаць. Не, лепш я пайду, а ты калыханку вядзі. Не, Яначка, даражэнькая, якраз ты заставайся з гледачамі, а я пабягу за буслікам. Прывітанне, Малінка, салют, Яначка. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, буслічак. Ну і дзе ты быў? Чаму спазніўся? Мы ўжо хваляваліся, а Палінка нават шукаць цябе сабралася. Чаму спазніўся? А вось чаму. Ведаеце, я тут ні пры чым. Буслік, даражэнькі, а хто пры чым? А гэта гадзіннік у пакойчыку. Ён нядаўна зваліўся з паліцы, бабах, сам зваліўся і стаў паказваць няправільны час, так што гэта ён вінаваты. Ага, гадзіннік сам зваліўся? Сам. І сам стаў паказваць няправільны час? Вядома, сам. Цікава, цікава. Слухай, Буслік, а не хочаш папрасіць прабачэння за тое, што спазніўся? Няхай гадзіннік прабачэння і просіць, а я б тут пры чым? Ага. О. Алло. Няня Паліна слухае. О, Цёмачка, гэта ты? Не спяшайся, нічога не разумею. Нехта сапсаваў твой вопыт? Якім чынам? Гэта я зрабіў, але я ізноў ні пры чым. Гэта у Цёмы у лабараторыі падлога няроўная. Я ціхонька зайшоў, спатыкнуўся і незнарок некалькі колбачак перакуліў. Але вядома, я тут ні пры чым, пагадзіцеся. Супакойся, Цёмачка, супакойся. Пасля калыханкі мы прыйдзем табе і дапаможам прыбрацца. А пакуль што нам тут трэба з буслікам тое сёе высветліць. Угу. Ой, цікава, што гэта з табой адбываецца? Не пазнаю цябе. Вось учора, калі мы ў снежкі гулялі, і ты моцна ў мяне трапіў. Ну, я таксама быў ні пры чым. Гэта проста снежка вельмі цвёрдая трапілася. Здаецца, трэба прымаць меры па перавыхаванню бусліка. Любыя мае, а давайте вып'ем чайку з цукерачкамі. О, з задавальненнем. Вось зараз я вам прынясу і чай, і цукеркі. Вось. Ой. Ласуйцеся, калі ласка. Ой, Ой. але ж тут, няня Палінка, няма цукерак. Няма, адны абгорткі. О, шкада. Але ведаеце, я тут зусім ні пры чым. Як гэта? А гэта цукеркі вінаватыя. Яны такія смачненькія былі, такія салодзенькія, што, ну, самі мне ў рот лезлі. І я пакуль усе не з'ела, не магла супыніцца. Шкада, шкада. Здаецца, я пачынаю разумець, што няня Палінка прыдумала. Зараз я ёй дапамагу. А, нічога, буслічак, не засмучайся. Мне падарылі для нашай калыханкі флешку з новым мульцікам. І мы будзем разам яго глядзець. Хвіліначку, толькі прынясу флешку са свайго пакойчыка. Ой, зараз мульцік будзе. Калі няма цукерак, хоць мульцік паглядзім. Угу. Яначка? Не паглядзім. Не злуйцеся на мяне, бо я ні пры чым. Як гэта ні пры чым? Таму што флешка згубілася. Ой. Яна ж такая маленькая. Ой. Некуды звалілася і, можа, ніколі ўжо не адшукаецца. Ой-ой-ой. Але вядома, я ні пры чым. Гэта ўсё флешка вінаватая. Вядома, Яначка, флешка вінаватая. Мы ўсё зразумелі. Так. Але гэта ж ты флешку невядома куды закінула, Яначка. А цукеркі ты, няня Палінка, з'ела. А снежкай ты ў мяне трапіў, буслік. І Цёмавы эксперымент ты парушыў. І да нас на калыханку таксама спазніўся ты. Я разумею, што гэта я. Але Топа сказаў. Цікава. Што табе Топа сказаў? Ну што? Пра Прасіць прабачэння – гэта вельмі цяжкая справа. Так, гэта я яму сказала, але я мела на ўвазе, што трэба сябе паводзіць так, каб не прасіць прабачэння. Зразумела? А Топач казаў, што каб не прасіць прабачэння, трэба быць заўсёды не вінаватым, каб вінаватыя былі ўсе, толькі не ты. Ну, з гэтым хітруном я яшчэ разбяруся. Хто яму дазволіў такія парады маленькім даваць? Ды я сам вінаваты. Разумееце, мне падалося, гэта так лоўка прыдумана. А калі іншыя так робяць, гэта зусім непрыемна. Прабачце мне, мне вельмі сорамна. Бусічак, ну як добра, што ты ўсё зразумеў. Вядома, мы прабачаем. Ты ж маленькі, табе дазволена памыляцца. І добра, што ты прызнаеш свае памылкі і выпраўляеш іх. Так можа, давайце зараз мульцік паглядзім, а пасля я пайду да Цёмы прасіць прабачэння і дапамагаць яму ў лабараторыі прыбірацца. А, не паглядзім, яны ж флешку згубілі. Я нічога не згубіла, я флешку даўно ўжо няне Палінцы аддала. Так што можам глядзець. Уладкоўваемся і глядзім мультфільм. Глядзім. А зараз? Ой, трэба бегчы дапамагаць Цёму ў лабараторыі прыбіраць. Тады давайце ўсе разам хуценька пабяжым. Ага. А вы, сябры мае, адразу адпраўляйцеся чысціць зубкі. Мыць тварыкі. Цалаваць бацькоў і ў ложачкі. Дабранач, маленькія, і цудоўных усім сноў. Пабеглі. Пабеглі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.